Саўка, а ці ты быў у Афрыцы? Не-а, только в Египте. Мугабе был Чипапе, просто король. Почти что 40 лет играл эту роль. Але ўсё мінае фа-фа-на-на. І зараз ён не мае ужо ні хрена. Эй, гэта палітика, у лунку фа-фа-на-на. Сёння ўсё ёсць, а заўтра і лісціка фігавага няма. Был от самых честных правил этот Мугабе. Он очень четко правил своим Зимбабве. Ва ўладзе прасядзеў амаль 40 гадоў. Ён, я ведаю, хто паўтарыць подзвіг гатовы. Эй, гэта палітика, у лунку фа-фа-на-на. Сёння ўсё ёсць, а заўтра і лісціка фігавага няма. Эй, гэта палітика, у лунку фа-фа-на-на. Сёння ўсё ёсць, а заўтра і лісціка фігавага няма.